Прывітанне. У студыі па-ранейшаму Марыся Вайтовіч. Сёння гаворым пра рост напружання вакол Беларусі, сітуацыю на мяжы з Украіны, а таксама пра саміт еўрапейскіх лідараў у Ерэване, дзе дакладна сустрэнуцца, а мабыць, нават паразмаўляюць Светлана Ціхановская і Владзімір Зяленскі. У нас у гасцях палітычны аглядальнік інфармагенцыі «Позірк» Александр Класкоўскі. Вітаю вас. Добрый день. Закликаю вас усіх быць актыўнымі, пакідаць свае каментары і пытанні пад нашым стрымам, калі для вас гэта бяспечна. Пачынаем. Напрыканцы мінулага тыдня Владзімір Зяленскі паабяцаў жорстка адказваць на правакацыі з боку беларускага боку. Давайте згадаем, што там адбылося, наколькі гэта сур'ёзная сітуацыя, ці ёсць тут рызыка, што Беларусь усё мацней уцягваецца ў вайну і ў канфлікт з Украінай. Гэта пытанне? Так. Ну, глядзіце, што тычыцца гэтых заяваў Зяленскага, то я б сказаў, што яны ўжо сталі такім рэфрэнам. І ў мінулым месяцы ён папярэджваў, ён неаднойчы казаў пра размяшчэнне расійскай ядзернай зброі, пра арэшнік вось у Беларусі. І тут, канешне, з аднаго боку трэба сказаць, што сапраўды Беларусь гэта саўдзельніца агрэсіі, ну, дакладней, не Беларусь, а рэжым Лукашэнкі. На жаль, закладнікі гэтай сітуацыі і ўсе беларусы. Так што гэта відавочна. Мы ведаем, што, на жаль, быў беларускі плацдарм, беларуская тэрыторыя ў 2022 годзе скарыстана для таго, каб расійскія войскі пайшлі на Кіеў. І пасля гэтага вось там сёлета, напрыклад, Зяленскі казаў, што рэтрансляторы там нейкія на поўдні Беларусі дапамагаюць наводзіць на цэлі расійскія дроны. Усё гэта ёсць. Ёсць вялікая залежнасць Лукашэнкі ад Крамля, але разам з тым казаць, што вось-вось там наспявае новы удар з поўначы, што адкрыецца новы фронт, ну не выпадае. Таму што Зяленскі, калі ён сказаў пра спецыфічную актыўнасць з боку Беларусі, ён сваё паведамленне не расшыфраваў. Гэта проста быў кароткі пост у тэлеграме. Пазней там пачалі пытацца прабачце, ва ўкраінскіх вайскоўцаў, у прыватнасці, там жа ў іх праходзіць кожны дзень гэты тэлемарафон, і у прадстаўніка памежнай службы ўкраіны спыталіся, пра што ідзе гаворка. І той, наколькі я зразумеў, быў трошкі так гэтым пытаннем пастаўлены ў няпростую сітуацыю, сказаў, што мы ўсяго не можам казаць, а потым, кажа, вось у сацыяльных сетках паведамлялі там пра паветраны шар, які заляцеў з беларускай тэрыторыі. І некалькі верталётаў яшчэ лёталі на мінулым тыдні. Верталёты, зараз дойдзем да верталётаў. Ведаю таксама пра гэты інцыдэнт. Дык вось глядзіце, што тычыцца гэтага шара, ну, гэта не казус белли, скажем так. І, дарэчы, у мяне ўзнікае пытанне, а чаму украінцы не збілі, калі ён быў на іхнай тэрыторыі, гэта ж законная цэль. Таму, ну, недзе там, можа, мільгануў каля мяжы, і можна дапусціць, што гэта расійскія вайскоўцы запускалі, і наўрад ці гэта беларускія. Што тычыцца двух беларускіх верталётаў, то яны мяжу з Украінай не перасякалі, то бок парушэння не было. Давайте гэта падкрэслім. Яны праляцелі ў 2-3, гэта я спасылаюся на украінскія крыніцы, ў 2-3 кіламетрах ад мяжы. І, дарэчы, я вывучыў украінскія медыі, там некаторыя крыніцы дапускалі, што тыя верталёты беларускія ганяліся за расійскімі ж дронамі. Як вядома, беларускія вайскоўцы гэта прызнаюць, што яны частку гэтых дронаў збіваюць. Так што тут, ну, выпадкі такія, яны ў кожным разе, канешне, не дадаюць даверу паміж бакамі, але гэта не той выпадак, каб пачынаць вайну супраць Беларусі. І Зяленскі пры ўсёй грознасці сваіх заяў, ён падкрэслівае, што мы будзем бараніць суверэнітэт Украіны. І сапраўды да абарончых баёў на паўночным кірунку, памятаючы вось гэты горкі досвед 2022 года, украінцы добра падрыхтаваліся. Там, наколькі я ведаю, і мінныя палі, там масты паразбуралі, і ўвогуле гэта ж Палессе, гэта цяжкапраходная мясцовасць. І калі тады недзе 35 000
расійскіх вайскоўцаў ішло ў наступ, то цяпер, я думаю, трэба ў 2-3 разы болей, ды і то іх пакладуць там, таму што Украіна цяпер ужо зусім на іншы ўзровень барацьбы, найперш у дронавай барацьбе выйшла, гэта ўвесь свет прызнае, нават глядзіце, гэтыя манархіі персідскай затокі сталі пераймаць ужо украінскі досвед і просяць адмыслоўцаў, і Зеленскі ж туды лётаў, і там асобная супраца з вайскова-прамысловым комплексам Украіны намячаецца. Гэта ўсё штрыхі, якія кажуць, што ў дронавай барацьбе цяпер украінцы наперадзе ўсёй планеты. І таму совацца з паўночнага кірунку гэта проста самазабойства будзе. Ды і ў Пуцін жа, яму не хапае войскаў, цяпер вось у Расіі пачынаюць зноў гаварыць, што магчыма новая мабілізацыя спатрэбіцца, таму што гэтыя вось кантрактнікі з рэгіёнаў, там людзі гэтыя няшчасныя, бедныя, якія записываліся на вайну, калі загінуць, хоць гэтыя грабавыя грошы, каб былі сям'і. Гэта іх не апраўдвае, канешне, але факт тое, што і гэтыя ўжо сталі канчацца, добраахвотнікі так званыя. Так што у Пуціна нават на ўкраінскім фронце вялікія праблемы. Адкуль ён возьме цэлую армію ўварвання з Беларусі? Таму на сёння гэта нереально. Такія прыгатаванні яны былі заўважаны са спадарожнікаў у прыватнасці. Ну а чаму гэта Зеленскі робіць? Тут, я думаю, некалькі матываў. Па-першае, ён зацікаўлены як мага болей прыцягваць увагу да Украіны, да гэтай вайны, таму што тут зноў жа можна згадаць тую ж персідскую затоку, гэтыя падзеі вакол Ірана, яны адцягнулі і увагу сусветную, і ўзбраенне. Я вось нядаўна слухаў аднаго адмыслоўца, які кажа, што там у гэтым рэгіёне Злучаныя Штаты і іх хаўруснікі расстралялі палову гэтых ракет да патрыётаў. Разумееце, то бок самім ім там не хапае. Яны болей там патрацілі, чым, магчыма, украінцы за ўвесь час вайны гэтых ракет патрацілі. І таму тут праблема і з забеспячэннем узбраеннем Украіны, і з грашовымі рэчамі. Дарэчы, вось вы згадвалі, што Зеленскі паляцеў у Ерэван. Я думаю, што ён там будзе прабіваць найперш найхутчэй, каб прыйшоў ва Ўкраіну вось гэты крэдыт вялікі на 90 мільярдаў еўра, які тармазіў Віктор Орбан доўгі час. Ну цяпер, як вядома, у Венгрыі ўлада змянілася, і ёсць шансы, што гэтыя грошы будуць разблакаваны і пойдуць ва Ўкраіну. Так што яшчэ раз вось хочу падкрэсліць гэту сваю думку, што, па-першае, Зеленскі зацікаўлены, каб увага Еўропы, паколькі Трампу не да таго, была прыкаваная да Ўкраіны, каб там не аслаблялі дапамогу ёй, а наадварот, па магчымасці узмацнялі. Ну і другое, проста Кіеў цяпер пачуваецца значна смялей, чым у 22-м годзе. Тады ж на беларускай тэрыторыі нават і перамовы некалькі тураў прайшло. Лукашенко потым згадваў і шкадаваў, што потым у Стамбул, там у іншыя месцы пераехалі. Тады цяпер ужо Украіна можа казаць, што ні ў якім разе мы ў Мінску перамаўляцца не будзем з Пуціным. Тады было не да таго, тады ратавалі ўсімі сродкамі сітуацыю. Так што цяпер вось зноў жа пра тыя ж дроны можна згадаць, пра ракеты «Фламінга», калі там яны дастаюць да портаў Расіі на Балтыйскім моры, да Туапсе, да Чалябінска дастаюць. Нядаўна там пабілі самалёты нейкія найноўшыя расійскія на аэрадроме. Ну, да Мазырскага нафтаперапрацоўчага завода, калі што, калі пачнецца калатнеча, там як двойчы два украінскія ўзброеныя сілы дастануць. Таму Зеленскі пачуваецца болей упэўнена, і ён, па-першае, гэтымі вось заявамі падае такі сігнал, што мы ўсё бачым, у нас усё пад кантролем, і нават і не думайце, гэта Лукашенку найперш, нават і не думайце улазіць болей у вайну. Ну і проста пагуляць трошкі на нервах, папалохаць гэтых аўтакратаў. Гэта такі момант помсты зноў жа за гэты вераломны напад за 22-й год. Таму што той жа дрон, ён можа не толькі ў Мазыр, але і ў Дразды прыляцець, калі што. І, дарэчы, той жа Зеленскі нейкі час таму у красавіку
зрабіў такі намёк, калі чарговы раз папярэджваў Лукашэнку ад нейкіх агрэсіўных дзеянняў, ён сказаў, хай той памятае пра венесуэльскія падзеі. То бок такі намёк на тое, што і украінскі спецназ, калі што, можа спрацаваць адпаведным чынам. Ну, рэальна гэта ці нерэальна, але ж у аўтакратаў свае фобіі, і ў Пуціна таксама. Ну, гэта асобная тэма. Мы ж ведаем, што парад у Маскве цяпер як ніколі сціпла пройдзе менавіта таму, што баяцца украінскіх дронаў. Але пра гэта мы таксама яшчэ паразмаўляем такім чынам. Зяленскі, ён, ну, Лукашенко яго раздражняе, так, як сусед. З іншага боку, такія суседзі, Зяленскі ў такіх суседзях не зацікаўлены. І ці можна зрабіць вось такую выснову, што ў прынцыпе Зяленскі будзе ісці на нейкі кантакт хоць бы з беларускім бокам, з дэмакратычным беларускім бокам, я маю на ўвазе, так, і падтрымліваць вось гэтую ўсё ж такі тэму, што Беларусь гэта не Лукашенко, і ці Зеленскі вось мэта накіравана, толькі пра сябе будзе думаць, толькі пра свае грошы для ўкраіны, і сёння яму ніякае беларускае пытанне ўвогуле не цікава. І вось, дарэчы, сёння, 4 траўня, як мы ўжо сказалі, што ў Ерэване праходзіць саміт еўрапейскіх лідараў, куды запрасілі і Святлану Ціханаўскую, і Владзіміра Зеленскага. Ці магчым нейкі дыялог паміж нашымі палітыкамі? Што тычыцца магчымай сустрэчы ў Ерэване, так, гэта не выключана, але я не думаю, што яна будзе грунтоўнай. Я нагадаю, што ў свой час некалькі месяцаў таму Зяленскі і Ціханаўская ў Вільні сустракаліся, ну і там недзе 20 хвілін была гэта гутарка. Гэта, канешне, прарыў у параўнанні з тым, што было, таму што доўгі час Кіеў увогуле пазбягаў кантактаў. Я ўжо трошкі на гэту тэму казаў, таму што адчувалі сябе няўпэўнена, не хацелі дражніць Лукашэнку, і гэта былі залішнія, бадай, што засцярогі, таму што ўявіць сабе, што вось пасля сустрэчы з Зяленска, з Ціханаўскай, Лукашенко кажа, ну чо, пайду зараз вайной ва Ўкраіну. Ды не, для яго это страшны сон, і ён ніколі б так не зрабіў. Хутчэй тут працаваў такі скепсіс з боку Кіева, некаторыя, ну, афіцыйныя асобы так не казалі, а некаторыя блізкія да іх эксперты адкрытым тэкстам казалі, а колькі дывізію Святланы Ціханаўскай. Ну, пакуль што мы можам казаць толькі пра полк Каліноўскага, і там у яго таксама не вельмі на сённяшні дзень не бліскучая сітуацыя, скажам так, ён і сваю самастойнасць ранейшую страціў, і колькасны склад там, мяркуючы па ўскосных звестках, не надта вялікі. То бок гэта, ну і потым Ціханаўская ж палком Каліноўская не кіруе, гэта частка ўзброеных сіл Украіны, частка і тамтэйшага інтэрнацыянальнага легіёну. Так што дывізія у Ціханаўскай няма, ну, дэмсілы спрабавалі там па меры сваіх сціплых магчымасцяў, там нейкія дроны, нейкія аўтамабілі, джипы куплялі і гэтак далей. Тут мне здаецца, што ўсё ж такі прыйшло асэнсаванне да кіеўскіх уладаў, што не толькі так утылітарна варта глядзець на перспектывы супрацы з беларускімі дэмакратычнымі сіламі, таму што вось вы згадалі, што такое суседства Зяленскаму не падабаецца, суседства з рэжымам удакладнім, але ж Беларусь нікуды не падзенецца, беларусы былі і будуць суседзямі, і на працягу многіх стагоддзяў паміж беларусамі і украінцамі былі добрыя дачыненні, войнаў, дзякуй Богу, ніякіх не было. Па вялікім рахунку нам няма чаго дзяліць. То бок гаворка ідзе пра тое, што калі Беларусь стане дэмакратычнай, то яна стане добрай, жаданай суседкай для Украіны. Вось у Кіеве пачалі бачыць трошкі болей выразна гэтую перспектыву, хаця ўсё ж такі я б тут не пераацэньваў. Я разумею вось гэты пад'ём, нават нейкую эйфарыю ў штабах дэмакратычных сілаў. Нарэшце нас заўважылі, вось ідуць на кантакт украінскія ўлады і гэтак далей. Але ж глядзіце, той самы візіт Ціханаўскай яшчэ ў сакавіку быў, і так прыгожа, наколькі я ведаю, задумвалася да Дня волі, каб там у Кіеве на нейкім мерапрыемстве яна з'явілася. І ўсё гэта не атрымалася, найперш, напэўна, таму, што гэта не упісалася ў працоўны графік Зяленска. Натуральна, што ў яго на першым плане і на другім плане іншыя клопаты. Таму я б тут устрымаўся ад эйфарыі, але тое, што ідзе перагляд
украінскай палітыкі ў дачыненні да беларускай дэмакратычнай апазіцыі гэта відавочна. І я ведаю у прыватнасці, што візіт гэты ўсё ж такі рыхтуецца Ціханаўскай, працуюць з двух бакоў групы экспертаў, думаюць, чым напоўніць парадак дня, каб гэта былі не проста голыя дэкларацыі, каб гэта было і рашэнне пытання пра статус тых жа добраахвотнікаў ва ўкраіне, там жа замарожаныя рахункі многіх беларусаў, якія якраз з'яўляюцца праціўнікамі Лукашэнкі. Шмат, карацей кажучы, такіх чыста практычных пытанняў, якія рыхтуюцца. Так што тут ўсё ж такі дынаміка ёсць, і я думаю, што гэты тренд будзе развівацца. Але што тычыцца менавіта гэтага саміту, то бок вы кажаце, што хутчэй за ўсё грунтоўнай размовы ніякай не будзе, так, паміж Зеленскім і Святланай Ціханаўскім. А можаце трошкі патлумачыць, навошта праходзяць такія саміты? Вось у гэтым годзе ён праходзіць у Ерэване. Я ведаю, што Святлана Ціханаўская хіба ўжо 5-й раз прысутнічае на падзеі такога маштабу, у Ерэване першы раз. Чаму, калі яе запрашаюць, то бок яе бачуць такім цэльным гульцом на палітычным полі? Ці гэта нейкі жэст добрай волі Еўрасаюза? Ну, скажем так, што Ціханаўская ўжо пэўны статус атрымала, і Еўропа, паколькі працягвае яе запрашаць на такога кшталту мерапрыемствы, значыць, яна па-ранейшаму прызнае гэты статус. Я нагадаю, што у звязку з беларускімі выбарамі, дакладней, бязвыбарамі, якіх называла дэмакратычная апазіцыя 2025 года, калі Лукашенко фактычна просто праштампаваў сабе чарговы тэрмін, там уже ні пра якія пратэсты гаворкі не было, ўсё было здушана, ўсё было ў рэжыме такой паліцэйшчыны, ў рэжыме спецаперацыі. Дык вось у звязку з гэтым узнікалі пытанні пра легітымнасць Святланы Ціханаўскай. Маўляў, у яе, калі нават яна і перамагла дэ-факта на выбарах 2020 года, то 5 гадоў прайшло, кадэнцыя прайшла, і таму тут ось, ці па-ранейшаму яна можа прадстаўляць беларусаў. Ну, у пэўнай ступені гэта штучнае пытанне, мне здаецца, таму што, зразумела, ніякіх сапраўдных выбараў не было у Беларусі. Ну і потым вось гэтыя ідэі, а давайце мы перавыберам у эміграцыі палітычнага лідара, ну якім чынам? Беларусы ўнутры Беларусі галасаваць не будуць. Нават эмігранты, як паказалі минулыя выбары ў каардынацыйную раду, не вельмі ахвотна галасуюць. Тады там 7 ці каля 7 тысяч было галасоў. Я не ўпэўнены, што гэтым разам, дарэчы, нагадаю, паагітую, каб быў задаволены спадар Латушка, які кажа, што мала журналісты пра гэта кажуць. Неўзабаве ж будуць выбары ў каардынацыйную раду. Вось, на жаль, у мяне не вельмі аптымістычныя прагнозы наконт масавасці галасавання, але я хочу сказаць, што разам з тым я ўсё ж такі, аддаю павагу, даніну павагі тым людзям, якія ідуць. Яны рызыкуюць, як вядома, беларускія сілавікі узбуджаюць крымінальныя справы, там ператрусы робяць. І таму тыя людзі, якія ўсё ж такі ахвяруюць многім дзеля таго, каб пайсці ў гэту інстытуцыю, ну, тут трэба аддаць ім належнае. Так што хай хто хоча галасуе, канешне. Давайте трошки пра важнасць гэтага мерапрыемства. 2 гады таму Лукашенко разважаў пра Арменію. Что он сказал, я тут процитую на русской мове: а Армения, ну что это за политика? Ну кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны, пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Какая Франция, какой Макрон, завтра не будет Макрона, и все забудут про эту Армению. Праз 2 гады мы бачым, что вось адбываецца такі саміт, еўрапейскі саміт у Армении, так Армения сустракае гасцей, кіраўнікоў краін з усёй Еўропы. Што можна сказаць пра гэтае мерапрыемства? Вы ўжо сказалі, што Владзімир Зеленскі хутчэй за ўсё будзе падымаць пытанне крэдыту, які ён чакае. Якія яшчэ пытанні там могуць падымацца, і ці можа там знайсціся месца для беларускай павестцы?
Ну, наконт беларускай повесткі я не думаю, што там вельмі шырока прагучыць, хаця сёння ўжо важным ёсць хаця б утрымліваць вось гэта беларускае пытанне ў міжнародным парадку дня. Некаторыя таксама скептыкі кажуць, што там гэтыя паездкі, адно і тое, там фатаграфуецца Святлана з гэтымі лідарамі, ну але тое, што праз 5 гадоў усё ж такі беларускае пытанне, хай не на першым месцы, але застаецца ў парадку дня і фінансуюцца, скажем так, беларускай ініцыятывы, гэта таксама вельмі важна. Што тычыцца вось, ну, прагнозаў Лукашэнкі, ён некалі казаў, што і Кіеў за 3 дні здасца, і таму прагназіст яго так сабе у гэтым плане. І тут вось, што тычыцца Арменіі, што тычыцца Пашыняна, дарэчы, Лукашенко з ім заўжды быў у такіх нацягнутых адносінах, таму што Пашынян жа на хвалі, як кажуць у Маскве і ў Мінску, каляровай рэвалюцыі прыйшоў у свой час да ўлады, то бок ён сярод гэтых аўтакратаў быў чужым чалавекам. І між іншым, калі я гляджу там, што ў метро звычайныя ереванцы ці госці, там я ў Фейсбуку бачыў, адзін мой знаёмы Пашынянам у метро пагутарыў. Вось уявіць сабе Лукашэнку ці Пуціна недзе ў метро, ну гэта зусім. Калі дзеля паказухі Лукашенко бы пайшоў, так это было б так жа камічна, як у Макдональдс з цесаком прыйшоў, там і гэты бігмак рэзаў. Чалавек бачна, што як з пушчы з нейкай прыйшоў і ніводнага разу не быў там у нармальнай побытавай сітуацыі. Дык вось, вяртаючыся да гэтага саміту ў Ерэване, тое, што прымае цяпер Арменія, гэты саміт, сведчанне таго, што яе ўлады, яе кіраўніцтва і значная частка народу, гэты курс там атрымлівае падтрымку, ідуць у Еўропу. І гэта паказальны прыклад для Беларусі. Як можна, у выпадку Украіны гэта ўсё скончылася вайной, а у выпадку Арменіі, тьфу-тьфу, каб не сурочыць, магчыма, гэта аддаленне, гэты дрейф, скажем так, пройдзе мірна, таму што і ў Масквы ўжо не тыя сілы, і Арменія, канешне, улічваючы тое, што ў імперыі такія інстынкты драпежныя застаюцца, яна паступова. Як мы памятаем, спачатку ў межах АДКБ Ерэван прыпыніў сваю актыўнасць і абвесціў, што будзе пакрысе развітвацца з гэтай арганізацыяй. І ў Мінск сказаў Пашынян, што ніводнага разу я болей не палячу да Лукашэнкі. І пакрысе, пры тым, што Арменія гэта ж заўжды была вельмі залежная ад Расіі краіна, яшчэ болей залежная ў нейкіх там аспектах, чым Беларусь, у прыватнасці, што тычыцца газу, напрыклад, што тычыцца фінансавай дапамогі, што тычыцца ўзбраення і што тычыцца знаходжання расійскіх ваенных баз. Усё ж такі ў Беларусі дасюль няма такіх паўнавартасных вайсковых баз расійскіх, адрозна ад Арменіі. І вось пры такой залежнасці, пры тым, што такія моцныя путы, якія звязваюць з Масквой, усё ж такі Пашынян і ягоныя паплечнікі пайшлі такім асцярожным дыпламатычным курсам на Еўропу, бо зразумелі, ну там і асаблівая крыўда была за тое, што Масква не падтрымала ў гэтай карабахскай вайне і давялося саступіць Карабах Азербайджану. Але ўвогуле, калі браць шырэй, Арменія проста бачыць, што з Масквой кашы не зварыш, што гэта імперыя, якая калапсуе, і ў гэтых сваіх сутаргах яна яшчэ можа нарабіць болей бяды. Таму трэба ад яе адграбаць, адплываць па магчымасці, ну так, каб надта гэта мядзведзя рускага не злаваць по размеру, але разам з тым ісці ў Еўропу, ісці на захад, бо толькі там нейкі паратунак і там нейкая перспектыва. І гэта прыклад для Беларусі, таму што Лукашенко, вось, пры ўсім пры тым, ён пасля 20-го года толькі павялічыў сваю залежнасць ад Масквы, ў той час, як Пашынян паказвае прыклад таго, як можна рваць гэтыя путы і ісці ў Еўропу. Дзякуй вялікі. Мы пераходзім да наступнай нашай тэмы. Спецпасланнік Злучаных Штатаў Джон Коул зноў плануе візіт у Менск.
Спадар Александр, улічваючы тое, што мінулы раз амерыканскі бок даў ясна зразумець, што яны не тупыя, яны бачаць, што людзей з аднаго боку вызваляе, з іншага боку іх саджаюць новых, так, за кратамі зноў новыя вязні, і людзей, якіх вызваляюць, часам вызваляюць умоўна, перавозяць без дакументаў у іншыя краіны, ну і ставіць у такія для кагосьці нават невыносныя умовы ўжо існавання ўжо на волі. Як вы лічыце, пасля тых заяў, пасля вызвалення Анджэя Пачобута, пра якога мы яшчэ празмаўляем сёння таксама, галоўны такі трафей, калі гэта можна так, ну, сказаць, для Лукашэнкі на абмен, так, бо як доўга ён яго трымаў і катаваў там, так, за кратамі. Чаго чакаць ад гэтага вызвалення, ці будзе яно, і наколькі маштабным, магчыма, ўсё ж такі выйдуць людзі, тым, каму там за 60+, людзі, якія хворыя, там Сцепан Латыпаў нарэшце выйдзе, магчыма. Вось, ці ёсць нейкія знакі, не ведаю, якія нас могуць трошкі зарыентаваць. Разумею, што палітыка Лукашэнкі, яна такая непрадказальная з аднаго боку, але з іншага боку мы бачым нейкі ўжо, ну, што нейкі дыялог, нешта выбудоўваецца нібыта. Сапраўды, тут няўдзячная рэч прагназаваць, таму што кажуць, што ператасоўваюць гэтыя спісы нават у апошні момант з боку Мінска, у прыватнасці, напрыклад, той жа Пачобут, яго улучшалі ўжо ў спісы некалькі разоў, але потым нібыта Лукашенко казаў, што адбой, скасоўваў гэты абмен. Але гэтым разам, я думаю, калі казаць пра нейкія знакі, сігналы, то сама ўжо гэта публічная заява Джона Коула, што ён праз 2-3 тыдні, на той момант, цяпер ужо меней засталося, прыедзе ў Беларусь, гэта ўжо сігнал таго, што ёсць нейкая папярэдняя дамоўленасць. Таму што, ну, абвесціць, а потым, калі візіт гэты сарвецца, ці нікога Коул не здолее вывезці з Беларусі, ну, зноў уже тут пытанне, колькіх давядзецца вывозіць, а колькім дазволяць у Беларусі застацца. Але каб не было нейкай дамоўленасці папярэдняй, не было упэўненасці ў амерыканцаў, што гэты этап вялікай угоды будзе рэалізаваны, то Коул бы не стаў кідаць словы на ветер. І вось, мяркуючы па дынаміцы, гэта будзе вялікая група, таму што Коул ужо некалькі разоў прыязджаў, летась у чэрвені ён пачынаў, здаецца, з вызвалення 14 палітвязняў. Потым было паўсотні з нечым, потым было 123 ў снежні і нарэшце 250 у сакавіку. Ну, мяркуючы па такой дынаміцы, напэўна, гаворка можа ісці пра некалькі соцень. Колькі з іх застануцца ў Беларусі, пытанне складанае, таму што з аднаго боку, вось, праваабаронцы кажуць, да іх даходзіць такая інфа, што ў калоніях прэсуюць вязняў і прымушаюць нейкія там паперы падпісваць, што яны будуць згодны на дэпартацыю фактычную з краіны. То бок рэжым у сваім рэпертуары працягвае вось гэтую палітыку выціскання нейкіх небяспечных такіх з іх гледзішча персонаў за межы краіны. З іншага боку, мы бачым, што амерыканцы пачынаюць Лукашэнку пакрысе падціскаць. Вось апошнім разам гэта было ў сакавіку. Усё ж такі 235 чалавек засталіся з 250 у Беларусі. Гэта відавочны прагрэс. Коул таксама загаварыў пра тое, што, маўляў, калі 10 чалавек выходзяць і 10 назаўтра апынаюцца за кратамі, гэта ненармальна. Я сваімі словамі перадаю, але такое публічнае выказванне было, значыць, ужо і гэтае пытанне ставяць перад Лукашэнкам. Калі не поўнага спынення, то хаця б, ну, нейкае змяншэнне маштабу рэпрэсій. Так што вось гэты візіт травеньскі Коула ў Беларусь, ён будзе такім тэстам, так бы мовіць, і па колькасці вызваленых. Это будзе бачна, наколькі Лукашенко стараецца сапраўды дагадзіць Трампу, каб атрымаць там запрашэнне ў Вашынгтон ці ў Фларыду. Гэта першы момант. Другое,
колькім дазволяць застацца ў Беларусі. Ну і самае галоўнае, што ўсіх цікавіць, ці будзе нейкае змяншэнне рэпрэсій. Калі Коул публічна зноў нешта падобнае скажа, гэта значыць, што штаты ціснуць і штаты будуць на гэтым настойваць. Я б тут з аднаго боку не перабольшваў спадзевы на Вашынгтон, на каманду людзей Трампа, таму што ім галоўнае выканаць заданне шэфа. Вось, а займацца дэмакратызацыяй Беларусі, ну, гэта ўжо занадта шмат для такой місіі. Дарэчы, і мандат Коула сёлета ж сканчаецца, ён быў выдадзены на год. Але якраз гэта будзе яго прымушаць, ціснуць на Лукашэнку, каб гэтая вялікая угода здзейснілася. Там жа яшчэ ўвосень прамежкавыя выбары у Кангрэс, там свая ўнутраная катавасія ў Штатах. Потым невядома, што яшчэ Трамп учыніць, каго ён захоча нармалізаваць пасля Ірана. Таму Коул, канешне, ведаючы натуру Трампа, гэту імпульсіўную будзе старацца найхутчэй угоду гэту завяршыць. І, дарэчы, менавіта таму ён таксама павінен быць зацікаўлены ў тым, каб рэпрэсіі ва ўсякім разе змяншаліся, таму што, глядзіце, калі б не было новых палітвязняў, дык ён бы ўжо амаль што выканаў сваю місію, таму што ўжо сотні вызваленыя, але ўсё адно лічба палітвязняў застаецца даволі вялікай, таму што набіраюць новых. Дык гэта як нейкая бяздонная бочка атрымліваецца. Так што ёсць спадзеў, што Коул усё ж такі гэта пытанне будзе болей рашуча ставіць перад Лукашэнкам. Ну і калі прагназаваць, то, канешне, ад рэпрэсій зусім рэжым не адмовіцца, але пэўнае змяншэнне, я думаю, яно магчымае. Калі там пачнуць замест таго, каб саджаць на гады, на суткі саджаць, штрафы прысуджаць, ну, такіх метадаў болей латэнтнага ціску на нязгодных, на неўпадабаных, на палітычна недабранадзейных у беларускага рэжыму цэлы арсенал, на жаль, даволі вялікі. Але ж, канешне, бескаштоўна Лукашенко гэтага не зробіць, так? Што ён захоча ўзамен? Коул ужо казаў, што ідзе гаворка пра вяртанне амбасады амерыканскай у Мінск, і гэта ўжо само па сабе будзе важным такім прарывам, бо даўно ў Мінску не працуе амерыканская амбасада. І для Лукашэнкі гэта важны знак, гэта такое, з яго гледзяшча, момант легітымацыі. Хоць я думаю, і Коул, і ўся каманда амерыканскіх перамоўшчыкаў выдатна разумеюць, з кім маюць справу. І той жа Трамп называе гэтых зняволеных закладнікамі. Так што ілюзіяў няма, але разам з тым усё ж такі гэта праца ідзе, і яна будзе працягвацца, я думаю. Дзякуй вялікі, сябры, мы працягнем тэму палітвязняў і нашу размову літаральна праз хвілінку. А пакуль я хачу вам распавесці, што прыйшлі навіны з Ерэвана. Ціханаўская на палях саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці удзельнічала і правяла некалькі размоў на здымках, якія ўжо прысутнічаюць у сацыяльных сетках. Бачна, што яна сустрэла там Эммануэля Макрона, так, прэзідэнта Францыі, так, Никушо Радана, прэзідэнта Румыніі, Дональда Туска, прэм'ер-міністра Польшчы, Андрэя Бабіша, прэм'ер-міністра Чэхіі, гэтак далей, Андрэя Сібігу, міністра замежных спраў Украіны. Ну, там можна пералічваць ужо шмат такіх вось сустрэчаў адбылося. Дарацца па пытаннях дыпламаты кіраўнік міжнароднага аддзела Дзяніс Кучынскі ўжо распавёў, і зараз мы гэта паслухаем пра тое, што звычайна абмяркоўваюць падчас кароткіх размоў і чаму гэта важна. Включаемся. Вітанне з Еревану. Гэта 5-й саміт, на якім удзельнічае наша абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская, саміт еўрапейскай палітычнай супольнасці. І гэта насамрэч такая, па сутнасці, пуцёўка ў плэй-оф чэмпіянату свету, таму што тут збіраюцца галоўныя лідары еўрапейскія, і насамрэч гэта унікальная магчымасць мець такія размовы з кіраўнікамі ўрадаў і дзяржаў. І па сутнасці гэта такія хуткія шахматы, калі на сустрэчу, на партыю, ці тут
на сустрэчу даецца 10 хвілін альбо меней. І насамрэч гэтыя сустрэчы, калі яны кароткія, яны не менш важныя, таму што звычайна на такіх сустрэчах абмяркоўваюцца это зверка гадзіннікаў. Ці мы на адной старонцы ў палітыцы падтрымкі для беларусаў, беларусак, у пытанні санкцыяў. І таксама дамаўляюцца на наступныя сустрэчы і візіты ўжо ў сталіцах. Вось так было сёння на сустрэчы з прэм'ер-міністрам Канады, прэзідэнтам Францыі і іншымі. Беларусь на павесцы, і гэта важна. Вось такія навіны. Спадар Александр, ці чулі вы спадара Кучынскага? Так, я гэта чуў. Ну, заўжды у Святланы Ціхановскай і яе каманды напружаная павестка, напружаны графік на такіх сустрэчах. Зноў жа я хочу сказаць, што гэта не тыя сустрэчы, дзе вось адразу там у выніку, напрыклад, там дадуць 30 мільёнаў еўра на падтрымку беларускіх медыяў, ці яшчэ на нешта. Але гэта ўсё, вось, калі колькасць пераходзіць у якасці. Я б тут паспрачаўся са скептыкамі, якія кажуць, што гэта ўсё толькі для нейкіх там фатаграфій і сацыяльных сетак робіцца. Гэта сапраўды унікальна тое, што ўжо 6-й год трымаецца Беларусь на парадку дня, хаця тут і вайна ва ўкраіне, і цяпер вось вайна з Іранам, і колькі ўсяго было, тут не пералічыш. Я хочу нагадаць, што вось тая ж увага да беларускіх палітвязняў, гэта таксама унікальная з'ява, таму што, на жаль, у свеце шмат аўтарытарных рэжымаў. І нават там, дзе амерыканцы спрабавалі змяніць хаду спраў, у той жа Венесуэлі, яны, дарэчы, так асабліва апазіцыю там не падтрымалі. З выхадам палітвязняў там не зусім усё добра. І так што вось тое, што Беларусь у парадку дня, гэта сапраўды вельмі важна, і многія практычныя пытанні потым таксама вырашаюцца і з легалізацыяй беларусаў, з іншымі фарматамі дапамогі. Я думаю, што многія гэта на сабе адчуваюць. Ну, спадар Кучынскі, ён абмовіўся пра тое, што былі нейкія дамоўленасці пра наступныя сустрэчы, так, і, магчыма, будуць уздымацца як мінімум пытанні дыаспары ў тых краінах, куды, мабыць, паедзе, і з тымі лідарамі, з якім Святлана Ціхановская яшчэ паразмаўляе. Будзем за гэтым сачыць. Дзякуй вялікі. Так, Анджей Пачобут пасля вызвалення пытаецца пра магчымасць вяртання ў Беларусь. Катя Андрэева таксама казала, калі выйшла за крату, што калі б была такая магчымасць, яна б, хутчэй за ўсё, засталася менавіта ў Беларусі, там, дзе сядзіць яе муж, яна максімальна яго падтрымлівала. Вось наколькі ўвогуле рэальна гэта, улічваючы, што як не дзіўна, і гэта неяк, мне так падалося, прадэманстравалі, што Анджей Пачобут, ён выехаў з беларускім пашпартам, не ўсім давалі такую магчымасць, так, вось, і наколькі я ведаю, што забароны на яго ўезд назад у Беларусь няма. Ну, з Пачобутам гэта асаблівая гісторыя, сапраўды. І ён уже пачынае трошки расказваць пра перипетыі свайго вызвалення, у прыватнасці даў інтэрв'ю газеце «Выборчай», і там у гэтым інтэрв'ю ён распавядае пра тое, што не згаджаўся на гэты абмен, на пераход у Польшу, пакуль яму не дадуць гарантыі. Спачатку там нейкі КДБ чалавек, потым нібыта прадстаўнік адміністрацыі Лукашэнкі ад імя самога Лукашэнкі. Ну, гэтыя гарантыі, канешне, у беларускай сістэме нічога не вартыя, сёння могуць так сказаць, а заўтра і не пусціць. І, дарэчы, калі Пачобут, а ён чалавек такі упарты, калі ён сапраўды паспрабуе ўехаць у Беларусь, гэта вось будзе такі тэст для беларускіх уладаў, пусцяць ці не пусцяць. Калі пусцяць, то як яны паставяцца да ягонай магчымай палітычнай ці хаця б грамадскай актыўнасці. Ён жа, як вядома, актывіст непрызнанага ўладамі Саюза палякаў. Калі ён на гэтай глебе пачне дзейнічаць, нешта заяўляць, то вось ці будуць глытаць гэта ўлады ці не.
Тут пакуль што толькі адзін падобны прыклад, гэта прыклад Міколы Статкевіча. Як вядома, ён цаной свайго здароўя, зноў жа сваёй жалезнай волі, ён дамогся, што яго выпусцілі, хаця нядаўна ён казаў, што дэ-факта ён яшчэ, дакладней фармальна, дэ-факта ён дома, а фармальна ён лічыцца зняволеным, здаецца, у глыбоцкай калоніі, калі не памыляюся. То бок таксама гэта нейкае выключэнне, якое юрыдычна не аформлена, і ў любы момант могуць улады сваё рашэнне перайграць. Па вялікім рахунку Статкевіча і не мусілі зноў саджаць у калонію, у турму, пасля таго, як ён адмовіўся ў Літву выязджаць. Таму што было памілаванне, гэта прэс-сакратарка Лукашэнкава прызнала. Калі памілавалі, як можна адмілаваць, так бы мовіць, назад? Гэта ўжо смеху варта. Ну, як вядома, у беларускай сістэме інагда не да законаў, як некалі сказаў Лукашенко. Таму гэта вось таксама, калі пачобут паспрабуе вярнуцца ў Беларусь, гэта будзе тэст для беларускіх уладаў. Калі ж браць шырэй пытанне, то Лукашенку, як мы бачым, можна ўсё ж такі прагінаць. Пол гэта робіць пакрысе. І тое, што зноў жа нагадаю, у сакавіку 235 палітвязняў засталіся ў Беларусі, гэта відавочна вынік таго, што на Лукашенку ў гэтым пытанні націснулі. Не выключана і добра, каб так было, каб паставілі пытанне пра тое, каб усім давалі пашпарты не ў парадку выключэння, а ўсім палітвязням, каб постфактум не рабілі гэтыя несапраўднымі пашпарты, як таксама заяўлялі некаторыя палітвязні. Нібыта з дакументам выязджае, праз нейкі час аказваецца, што скасаваны, ануляваны гэты пашпарт. То бок такія вось дробныя падлянкі, так бы мовіць, каб спыніліся з боку рэжыму. Я не думаю, што можна цалкам дамагчыся таго, каб карэктна і цывілізавана сябе паводзілі ўлады. Не тая ў іх натура. Але ўсё ж такі вось гэты спакуса вялікай угоды, спакуса паляцець у Злучаныя Штаты, гэта я, дарэчы, працягваю на папярэдняе пытанне, я трошки там не до конца, што якія пернікі можа даць Амерыка. Ну і санкцыі ж не ўсе яшчэ знятыя, і ёсць спадзевы, што калій, магчыма, праз Клайпеду пойдзе. Ну і калі ўявіць сабе, што Лукашенко паляціць там у Вашынгтон ці у маёнтак у Фларыдзе да Трампа, гэта ж ён будзе на сёмым небе ад шчасця, і дзеля гэта ён на многае гатовы. Ну і потым чыста не толькі гэтыя піяраўскія нейкія амбіцыйныя такія мэты Лукашэнкі, але чыста прагматычныя. Мы ж бачым, калі зноў жа вяртацца да гэтай вайны з Украінай, як цяпер украінцы малоцяць па гэтых нафтаперапрацоўчых заводах, які чорны дым там над Туапсе стаіць. І Путін, гэта ж таксама для яго прыніжэння, ён мусіў прасіць Зеленска, вы хоць 9 траўня там не бомбіце нас. Дарэчы, спадар Александр, слухайце, Лукашенко ж пакуль там Святлана Ціханаўская паляцела ў Ерэван, так, пакуль праходзяць іншыя міжнародныя сустрэчы, так, по ўсяму свету, Лукашенко даў згоду, што ён паляціць у Маскву на парад 9 траўня, ці паляціць, не пабаіцца? Думаю, што паляціць, ну, Лукашенко ж увогуле сябе малюе такім смелым, ён нібыта пад бомбамі ў Белград некалі да Слабадана Мілошавіча лётаў, хаця, я думаю, там была пэўная дамова, і натаўцы ведалі, што ляціць урадавы самалёт і не збіраліся яго збіваць. Але я думаю, што трошкі яму неякавата пры ўсім пры тым, таму што Зеленскі, дарэчы, учора ці сёння патроліў Пуціна, сказаў, што парад скарочаны ў Маскве, ну але украінскія дроны могуць праляцець над Краснай плошчай. Так што я думаю, што ён, так бы мовіць, проста бярэ на понт у гэтым выпадку, бо ўсё ж такі, тут я нагадаю, Пуцін яшчэ Трампу пазваніў і заручыўся ягонай вось згодай на такое перамір'е, і таму Зеленскаму ўжо кідаць выклік Трампу неяк не выпадае. Хаця Бог его ведае, цяпер апошнім часам ён сябе дзёрзка паводзіць, і ды не толькі апошнім часам, ён не надта цвёрды арэшак, карацей, і для Трампа. Таму ўсякае можа быць, нічога нельга выключаць. Я думаю, што Лукашенко ўжо ў які раз праклінае сябе за тое, што ён апынуўся вось у адным
акопе з Пуціным і ў прамым і ў пераносным сэнсе, і цяпер ад гэтага ўсё болей дыскамфорту, бо Зеленскі Пуціна палохае і Лукашэнку палохае. Так што трошки няўтульна ім будзе там на Краснай плошчы, як мы бачым, большасць нават такіх Путін-ферштеераў, так бы мовіць, заходніх, яны не рвуцца туды, акрамя, здаецца, славацкага прэм'ера Фіца. Так што будзе маленькая кампанія нейкіх напалоханых дзядоў. Дзякуй вялікі, ўжо не засталося часу. Адзінае хочу дадаць, што і нагадаць усім, што вось гэтае памілванне, якія мы так чамусьці працягваем называць, так, вельмі часта з большага дакументальнага пацверджання, менавіта і юрыдычнага пацверджання, што гэтых людзей, беларусаў, якіх выпусцілі за крату, памілавалі, гэтага няма. І тут слушна заўважаюць у чаце, што пачобут апынуўся ў Польшчы без прашэння, ну, пра памілванне да таго ж. Вось, адзінае, хацела б удакладніць, як лічыце, вось да таго, што мы ўжо з вами абмеркавалі, ці там змог бы ён вярнуцца ў Беларусь, калі б вельмі сильна захацеў ці не. А можа такое стацца, што неяк і Польша, і Беларусь у выніку прыйдуць да таго, што пачобут стане нібыта, ну, будзе выконваць нейкую дыпламатычную місію паміж Польшай і Беларусю, калі, напрыклад, яго ўсё ж такі, ну, будзе магчымасць паехаць назад. То бок, як такую фігуру яго могуць разглядаць? Ну, я не магу ведаць, якія планы ў польскіх палітыкаў, магу толькі сваё суб'ектыўнае выказаць меркаванне, бо я і сам трошкі Анджэя ведаю, мы з ім кантактавалі па працы, аднойчы ў далёкай вандроўцы нават разам былі. Таму, ведаючы ягоны характар, я б сказаў, што ён найперш баец, а не дыпламат. Таму ён можа пагарачыцца і нагаварыць такіх рэчаў, што гэта будзе іншаму боку непрыемна. Гэта будзе такая праўда ў вочы, што ніякай дыпламатыі там і блізка не будзе. Таму з майго гледзяшча наўрад ці так. Мне здаецца, што у Анджы таленавіты моцны журналіст, ён актыўны у грамадскім, у палітычным плане, і ён знойдзе сабе іншае прымяненне, іншае амплуа. Дзякуй вялікі. Усіх віншую нацыя з вызваленнем Анджэя Пачобута, з вызваленнем людзей, якія выйшлі на волю, і спадзяюся, што яшчэ ў хуткім часе будуць сапраўды добрыя навіны. Я нагадаю, што для вас у студыі працавала Марыся Вайтовіч, а ў нас у гасцях быў палітычны аглядальнік інфармагенцыі «Позірк», спадар Александр Класкоўскі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам таксама. Усім шчасліва.